Вітанне, шаноўныя слухачы і гледачы. Гэта падкаст «Усход-захад», падкаст пра рэгіёны Беларусі, пра Гродна і Магілёў. Магілёў і Гродна такія далёкія, такія блізкія, такія розныя, такія падобныя, як мы высветлілі. З вами традыцыйныя вядучыя. Мяне завуць Алексей Шота, я краязнаўца з Гродна. Меня зовут Алексей Бутюков, я краязнаўца з Магілёва. Сённяшняя наша размова будзе прысвечана тэме гарадскіх музеяў, дакладней музеяў горада. Вось у нас Гродна называюць уже дзесяцігоддзямі горад-музей, а высветлілася, што ў нас няма музея менавіта гарадскога. Ёсць якія заўгодна музеі, якія раскажуць пра гісторыю рэлігіі, музеі, дзе былі калісьці макеты дыназаўраў, музеі пчалярства і музеі аптэчнай справы фармацыі. А вось музеяў гарадскіх не было і няма. Пры гэтым, аказваецца, у іншых гарадах яны ёсць. Музей горада Брэста, музей горада Мінска ці музей горада Магілёва, дзе ты, Лёша, працаваў. Таму я задам пытанне, з якога мы пачнем сённяшнюю размову. Што это такое музей горада? Навошта ён патрэбны? Чым ён адрозніваецца ад іншых музеяў, нейкіх краязнаўчых, гісторыка-археалагічных і так далей? Музей гэта заўсёды даволі дарагая штука. І пытанне ў тым, хто будзе плаціць за існаванне таго ці іншага музея. Альбо наведвальнікі, альбо дзяржава, альбо нейкія зацікаўленыя бакі. І ў нейкі момант адбываецца такая сітуацыя, што гарадская супольнасць усведамляе сябе нейкай такой важнай гістарычнай з'явай і хоча зафіксаваць сваё існаванне, у тым ліку праз музеіфікацыю. У Беларусі працэсы паяўлення музеяў і гісторыі горада яны цягнуцца да 90-х гадоў, калі аказалася, што у нас шмат розных краязнаўчых музеяў, розных музеяў з всякімі манекенамі і чучеламі медведзей, там альбо ласей, прыродазнаўчых, да, по-моему, это называется прыродазнаўчыя музеі. У нас шмат музеяў мемарыяльных, там у Магілёве, напрыклад, быў вялікі музей, даволі вялікі музей Шмідта, Отто Юлевіча Шмідта. Правда, он быў такі, неафіцыйны, не дзяржаўны, не без бюджэта, без фінансавання, просто на балансе у інтэрната знаходзіўся. Всякіх там музейных пакояў куча ва всякіх школах. Так же ж было. Усяго шмат, музейных матэрыялаў шмат, а уласна гісторыі нацыянальнай, гісторыі беларускага народа вобмаль. Гэта была тады вельмі балючая тэма. І адбыўся такі працэс, людзі, што розныя, напэўна, адміністрацыі розных, як сказаць правильно, населеных пунктаў, да, вось як-то адміністрацыі райцэнтраў ці там іншых гарадоў, пасёлкаў. Вось яны пачалі імкнуцца да таго, каб зафіксаваць сваю аўтэнтычную і унікальную гісторыю, у тым ліку праз стварэнне такіх музеяў. І заўсёды пытанне упіралася ў тое, хто будзе аплачваць, на чый баланс это все ляжа. І калі гарвыканкам браў на сябе такую смеласць, это рэдкія гарвыканкамі мы тады бралі на сябе такое, то паяўляўся такі музей. Вось у Магілёве такі музей паявіўся ў 1990 годзе, як на паперы пакуль што, толькі як рашэнне. Потым, здаецца, у 92 годзе прынялі першага чалавека ў склад гэтага музея на бюджэт дырэктара музея. Затым яму далі яшчэ пару супрацоўнікаў, потым дадавалі і далі нарэшце гістарычны будынак пад памяшканне у некалькі там пакояў, фондасховішча там арганізавалі, а мясцовыя археолагі, там, я веду дакладна аднаго, Зміцер Яцкевіч, напрыклад, перадавалі у гэты музей свае вынікі знаходак. І іншыя таксама археолагі, там, Олег Трусаў, Капота де Магілёў. То бок, саміх матэрыялаў, гэтых матэрыялаў раскопак было вельмі шмат, і было пытанне, дзе гэта захаваць так, каб яно рэпрэзентавала менавіта гісторыю канкрэтна таго месца, дзе гэта ўсё выкапана. Слухай, ты сказаў пра бюджэт адразу, так? Што гэта мусіць горад рабіць. Так вось, ці гэта не такая нармальная, распаўсюджаная справа, што, ты кажаш, гэта рэдкія выпадкі былі. Так, мне здаецца, это адзіны наогул шлях, калі музей гарадскі, ён павінен быць на балансе горада, а як інакш рабіць? Менавіта так і павінна адбывацца, але рэдкая з'ява, што у нас нармальныя рэчы рэдка адбываюцца. Такое часам здараецца. Магілёў, Брэст, потым Гомель, пазней намнога Мінск, там толькі калі аднавілі ратушу, тады ўзнік музей гісторыі горада.
яшчэ ведаю музей горада Наваполацка, магу памыляцца, но здаецца ёсць такі музей Наваполацка. Магчыма, нейкія яшчэ ёсць у меншых гарадах. Ну вот не ведаю пра музей горада Бабруйска, по-моему, няма, это самы буйны не абласны цэнтр. І все, вось самы і мала. А маглі бы быць, ну, ёсць краязнаўчыя, раённыя краязнаўчыя музеі, як філіалы, альбо як самастойныя музейчыкі, альбо як філіалы. Вось тады як бы пытанне здымаецца. Але калі, напрыклад, горад і не раённы цэнтр, і не абласны цэнтр, то мала шансаў, нават калі там ёсць гарвыканкам. Ну добра, уявілі мы сабе, што ўсё, напрыклад, добра, што ўсе гарвыканкамы у Беларусі хочуць свае музеі, робяць свае музеі ў нейкай ідэальнай Беларусі. Ну але ж гэта не пытанне не толькі грошай, так? А вось мяне цікавіць пытанне яшчэ канцэпцыі. А што ў такім музеі павінна быць, каб гэта быў сапраўды гарадскі музей? То есть вот што яго адрозніць ад музея нейкага, ну вось музей ёсць у Гродні на старым і новым замку. Гэта класны музей гісторыка-археалагічны, але ён не гарадскі, так? То есть адрозненне толькі ў самой канцэпцыі, як гісторыя, якая расказваецца праз музей, ці штосьці яшчэ? Ну, гэта вельмі важная частка, паколькі музей наогул пачынаецца з калекцыі. Калі калекцыя ёсць, то зразумела ўжо, што будзе расказваць гэтая калекцыя. Таксама існуе навуковая апрацоўка гэтай калекцыі, складаецца спецыяльная навуковая канцэпцыя, навуковы экспазіцыйны план, который, ну, якімі сродкамі і што мы будзем расказваць. Это ўсё даволі сур'ёзная праца на шмат нярэдка гадоў. Але часам вельмі проста абыходзяцца з гэтай справай, бяруць тое, што ёсць, і даюць гэтаму назву музею горада, як это, напрыклад, у Гомелі, дзе паляўнічы домік. Паляўнічы домік часоў яшчэ цих імперскіх фаворитов, да, которые валодалі Гомелем, вось таго часу, румянцаўскі, по-моему, да, часу. Так вось гэты паляўнічы домік стаў асновай музея горада. І да яго яшчэ потым зрабілі дасць класны дадатак, класны філіал, музей фотаграфіі. По-моему, адзіны такі музей у Беларусі. У Брэсце музей горада, ён таксама, здаецца, прыстасаваны стары будынак 1920-х гадоў, дастаткова стары. Так, это, по-моему, частка былой калоніі чыноўніцкай польскай, цэлага такога урадавага адміністрацыйнага комплексу. Так, вельмі там сімпатычны гэты будынак. Вельмі сімпатычна, там ёсць класныя экспанаты, там ёсць берасійская біблія з нядаўняга часу і гадзіннік 1757, то ли там, ну, 18 стагоддзя гадзіннікавы механізм унікальнейшы. Ён, дарэчы, функцыянуе да гэтага часу. Такім чынам, ну да, паяўленне такіх раптоўных і нечаканых і вельмі класных экспанатаў, гэта цікавая вельмі гісторыя, але, канешне, яна не раскрывае для нас вот працэс фарміравання і ўзнікнення музея гісторыі горада. Это очень дадаткі вот да музея. Вот да музея горада Магілёва падышлі больш крыху канцэптуальна. Калі пачалася тэма вяртаць у Магілёў ратушу, аднаўляць ратушу, то тады ўжо разумелі, што музей будзе расказваць саму гісторыю, такую велічную, такую просто, ну, неверагодную гісторыю, менавіта усімі тымі сродкамі, которымі можна перадаць праз ратушу. Тое самае, здаецца, і ў Мінску, але у Мінску музей трошки расплыўся, ён не столькі расказвае гісторыю, унікальнасць Мінска, да, колькі расказвае, ну там ён складаецца з вялікай колькасці розных філіалаў. Там ёсць філіал прысвечаны гэтай коннаму трамваю, так, усяму, што рабіў гэты Чапскі, археалагічны нейкі музей, потым нейкі філіал в Лошадскім, здаецца, парку. Там абсолютно не про Мінск, там зусім іншая гісторыя. Што там Вайніловіча, по-моему, некая ёсць, у іх сядзіба Вайніловіча, здаецца, на балансе. Галерея, по-моему, Савіцкага, магу памыляцца. І яшчэ некая таксама мастацкая галерея, то бок не про Мінск. Ты лічыш, што гэта так штучна напампавалі трошкі гэты музей тымі філіаламі? Цыны былі рашэнні, калі існавала вялікая колькасць музеяў, старых яшчэ савецкіх альбо музеепадобных нейкіх устаноў, то это надо было пришываць да чагосьці, да нейкай інстытуцыі, каб яно просто мела адзіную бухгалтэрыю. Чым мець 18 бухгалтэрый, лепш адну. Вось такі прынцып. Зараз
такіх гарадах як Беласток, той же Варшава, Кракаў, іншых, ну не толькі Польшча, просто нам з табой зараз лепш бачная з нашага месца знаходжання, але агулам я бачу, што вось у музеях, які называюцца музей горада нейкага там, Кракава, у іх акурат часта бывае там 20 філіялаў, і там у межах іх музей фатаграфій, музей чагосьці яшчэ, музей гарадской аптэкі, whatever, да, што заўгодна, але ўсё гэта пад шыльдам музея горада. Вось, так можа это вот не настолькі ўжо как-то, бо у тваёй оптыцы гэта так прагучала, быццам гэта вось такая савецкая тэма, ўсё пад адну бухгалтэрію, сэканоміць, урезаць кошты, вот хай будзе. Магчыма, так прагучала, ну, гэта нармальна, напэўна, практыка ў любых умовах, але ну, ёсць розніца ў падыходах. Я заўважу, што вялікая розніца ў падыходах, што ў нас, што ў іх. У нас, калі ёсць музей ці філіял, то там будзе 4-5 людзей, которые будуць сидзець, которые будуць ахоўваць, глядзець гэта ўсё. Будзе такі, як это сказаць, вакол гэтай інстытуцыі ўжо будзе свой такі клубок асобаў. А тут, вот, калі ты пахадзіў па маленькіх музейчыках, асабліва вот, па маленькіх, на іх гэта заўважна, музей гэта прастора, нярэдка, без узаемадзеяння, нярэдка гэта прастора, которая сама шмат чаго гаворыць чалавеку, і чалавек разумее, лёгкая вельмі камунікацыя адбываецца там праз прадметы, праз некае, ты разумееш, ну, хорошо пабудаваны маршруты, і адсутнасць супрацоўнікаў. Ни назиральников, никого. Там может быть кто-нибудь на кассе, может не быть, может быть где-нибудь там у другим абсолютно помешкании. Ты просто сам ходишь, то будет бардак. Бачу, что... Ну, конечно, это ж так страшно, коли бардак. А все ж не выхованные, а все ж ходят только каб нагадить. Ну, такая психология. Ну что, калісьці у Гродні, ось у 2000-х, ты, мусіць, памятаеш, скралі гэтую знакамітую фігуру шахматную ладдзю. Прям з музея со старого замка. Так, есть ладдзя, сімвал, такі адзін сімвалаў Гродна, якую ў 30-х годах адкапалі на замку, вось ад нейкага набору шахматаў, можа вот князь ці нехта іншы такі багаты дастойны чалавек граў у шахматы, і вось гэта адзін з такіх самых каштоўных экспанатаў. Ён калісьці ляжаў просто пад шклом без ніякай там сігналізацыі. Это было вось недзе ў 2000-х ці пачатку 2010-х, вось не магу успомніць год, і потым выплыла на куфар, чалавек прадаваў і адразу так і патрапіўся. Вось я да таго, што патрэбныя назіральнікі, інакш все расцягнуць. Я тебе так скажу. Ты знаешь, что у нас на Буйницком поле немецкий танк крали? Не, я першы раз чую. Нас крали. Ён же вялікі, як яго можна скрасці? Это не шахматная фигура, конечно. Ну, человек сказал, что он вязе его на здымки на Беларусьфільм, подтягнул тягач и звез его просто скраў. Ну, супрацоўнік музея, дарэчы, музей гісторыі Магілёва, які в гэты час працаваў на Буйнічах, яшчэ дапамагаў яму. Это все наладить, потому что он поверил, что сапраўды забирают. Отвез его мужчина там километров на 50, у некую вёску схаваў, но яго потом знайшлі, конечно. Такая была. Я маю на увазе, што калі вельмі хочацца, то все праз усе можна дзверы як бы прабіцца і праз усе там абароны. Але з гэтым можна працаваць, з тым, каб абараніць, з тым, каб і была прадстаўлена, і была захавана, потому што існуюць розныя формы, там, значит, дэманстрацыі праз такія вітрыны, которые, ну, будуць і забяспечваць бяспеку, і забяспечваць кліматны тэмпературна-вільготнасны рэжым, клімат-кантроль і так далей, чтобы экспанат быў цалкам захаваны. Ёсць сродкі, ёсць рашэнні на гэты конт. Добра, вось мы зараз з табой абмеркавалі тое, як гэты музеі гарадскія, музеі гарадоў у Беларусі з'яўляліся, як яны прыкладна выглядаюць, чым адрозніваецца, а як яны павінны выглядаць. Ну, напэўна ж, у нас не ўсё ідэальна. Напэўна, што-то можна было б паляпшаць. Вось ты там нямала часу так прысвяціў музею гісторыі Магілёва. А вось якім бы ты яго яшчэ бачыў? Ну, напэўна ж, не ўсё ўдалося рэалізаваць. Ну, ці любы іншы там музей гісторыі Бабруйска, Гродна, Ліды, который не існуе, это не важна, да? Вось што, як ты лічыш, павінна быць у такім музеі горада, каб ён быў сапраўды музеем горада?
Што трэба Ну, рабіць? спецыялісты, хорошыя спецыялісты ў першую чаргу. Музей гэта заўсёды працэс. Гэта не проста што-то, што стала і стаіць, як ты паклаў. Музей гэта і спосабы працы з людзьмі, і гэта навуковая работа, гэта вельмі вялікі шматузроўневы працэс. І у гэтым працэсе ключавую ролю граюць тыя людзі, якія будуць выконваць гэтыя працэсы, якія будуць імі кіраваць, якія будуць іх накіроўваць, якія будуць рэалізоўваць ідэі. Цудоўны мастак это ўжо палавіна экспазіцыі, хорошы такі экспазіцыйны мастак, а іх вобмаль, іх вельмі мала насамрэч. Здаецца, што там пакласць побач некалькі прадметаў, а сапраўдны мастак он можа зрабіць з любых прадметаў такую выставу, што людзі будуць проста там шалець. Гэта ў першую чаргу. І, канешне, музеі заўсёды мяняюцца. Тое, як расказвалі гісторыі 20 гадоў таму, зараз уже так не расказваюць. Я гляджу за тым, як, напрыклад, у Польшчы і у іншых краінах Европы зараз ідзе тэндэнцыя, якой у нас яшчэ не ўзялі. Гэту тэндэнцыю у нас спрабуюць, магчыма, трошачкі ўжо пачалі такія выкарыстоўваць. Тэндэнцыя расказваць не гісторыю нацыі альбо ідэі нейкіх ідэяў, а гісторыю канкрэтных асобаў, людзей і гісторыю лёсаў. Пераключіцца. Потому что праз гісторыю лёсаў ты раскажаш і ўсё астатняе. А у нас нярэдка гісторыя гэта значыць гісторыя геноцида, альбо гісторыя это значыць надо про то, як людзі ваявалі. Вялікіх з'яваў, вялікіх змаганняў, дасягненняў, ахвяраў, ўсё вялікага. І вельмі важна, чтобы былі вялікія лічбы ва ўсім гэтым. І толькі лічбамі мы як быццам бы можам апраўдаць існаванне такіх ці іншых з'яваў. Карацей, гэта той падыход, ад якога я бы адмаўляўся, на карысць гуманістычнага такого падыхода, які тут рэалізуецца. Пры тым, што такі гуманістычны падыход заснаваны на нейкай гісторыі штодзённасці, часта гісторыі звычайных там людзей, гісторыі асобных лёсаў, гэта ж не навінка насамрэч, так? Не навінка. Нават і для нас, так? Гэта не нейкая. Не учора гэта прыдумалі ў Еўропе, праўда? Так. Я не такой уже спецыяліст канкрэтна па гісторыі музеязнаўства, і музея працэсаў, як развіваліся гэтыя тэндэнцыі, але яшчэ з 19 стагоддзя 3, па-моему, асноўныя формы музейных рэалізацыі музейнай справы былі засвоеныя там адкрыты музей типа Скансена, потым музейная такая канструкцыя больш засяроджаная на гісторыі чалавека і яго там лёсу, геаграфічныя всякія музеі, і уласна такі ўжо всякія краязнаўчыя, і мастацкія музеі, асобны сегмент. То бок вельмі шмат гэтых працэсаў, яны адбываюцца паралельна. Нярэдка мы можам пабачыць у адным і тым жа нейкім соцыуме суіснавання розных форм музейной працы. И надо их уметь применять, надо их, что я и кажу про то, что важный специалист, надо именно это працаваць з гэтым. Это то, что зараз не хапае многим музеям, потому что специалисты это самое слабое место. И в принципе финансование у нас по статычнаму прынцыпу, як і ўсе культуры музеяў. Это у нас звычайна все самыя вялікія грошы прыходзілі 30 ці 29 снежня, за 2 дні до Новага года. Таму што трэба патраціць усё ў бюджэтным годзе? Да. Бо засталіся лішкі. Ясна. То бок атрымліваецца... Хто-то не пабудаваў дарогу нейкую, да. Атрымліваецца, калі вкінуць грошай, то в тэорыі можа стаць лепей. Калі б сістэмна гэтыя грошы прыходзілі, больш сістэмна. Вось што думаеш пра такую канцэпцыю, бо мы зараз абмяркоўвалі з табой музей горада, а вось у нас у Гродні была такая ідэя, што я ўжо казаў, горад-музей. Вось вельмі яе педаліравалі ў пачатку 2010-х, гадоў 15 таму. І она ні да чаго не прывяла, прынамсі я не заўважыў, але паўсюдна казалі Гродна горад-музей. І прыязджалі нейкія спецыялісты са Швецыі, я памятаю яшчэ адкуль, тады ж былі трансгранічныя праекты, і Мінкульт удзельнічаў у гэтым. І эту канцэпцыю і Гродна горад-музей паўсюль цягалі. Вось, як ты думаеш, гэта в прынцыпе жыццяздольна, такі слоган, калі яго чымсьці напоўніць, канешне?
Ну, прызнацца пра тое, што Гродно — это горад-музей, я вот так вот асэнсавана толькі ад цябе зараз пачуў. То есть да нас не дашло. І не было такого... То есть это все форумы і абмеркаванні засталіся ў нас. Да. У нас, напрыклад, таксама гучала такая ідэя, што ў нас Мсціслаў горад-музей. Вось, было гэта неяк рэалізавана? Нет. Як это реалізуеш? Это такая тотальная праца. Гэта праца па захаванні ўсяго таго, што засталося старое. Вот прынцып мог быць вельмі просты. Вот не руйнаваць нічога з таго, што ўжо больш нельга аднавіць і тымі ж тэхналогіямі. Но у нас это не выконваецца. Это немагчыма. У Беларусі, я думаю. Абсолютно. У нас наадварот лічыцца, менталитет чиновника нередко такие. Идешь мимо, бачишь, что-то там растрескалось, значит, это надо поменять на что-то новое. А может быть, то, что растрескалось, это некая каштоўнасць. Вот у яго такого няма усведомлення нередко. У нас у Могилёве дакладна. Наадварот, калі ў двор заходит стары магілёўскі дворык со своим там колоритом, с таким вот просто аж... И такие, надо все это исправить. И начинается снос там, переснос, ремонт і дворик які-небудзь туда засунуць, маскоўскі ці там тульскі. А зараз жа адкрыўся новы нейкі дворык, так? У Хабараўскі. Это апошніх дзён гісторыя. Может, я забылся. Некі недавно открылся, да. Мне здаецца, нейкі дальневосточны, так? Мне такое адчуванне было. Я могу глянуць. Вось, бо падобная сапраўды і ў нас гісторыя. Ёсць цэлыя раёны, якія можна было б музеіфікаваць, той же самы знакаміты гродзенскі новы свет, які па прынцыпе Скансена можна было б пры вялікім жаданні музеіфікаваць, але звычайна ўсе размовы пра гэта заканчваюцца на тым, што чыноўнікі кажуць, што тут немагчыма жыць, гэта халупы, гэта стар'ё, не можа драўляны дом там стаяць даўжэй за 20 гадоў, все гэта трэба знесці. І калі кажа, што ў Швецыі стаяць драўляныя дамы 300 гадоў, то гэта для них шок. Так, у них же свои есть нормативы, по якіх вылічваецца процент сносности і зношнасці жылля, і тады яны вырашаюць, што раз там больш за 60%, напрыклад, там колькі процентаў трэба, то все, это уже ніяк. Ты не зможаш, калі ты у гэтым жытле застаўся, і дазволіў камусьці там жыць, то адпаведна ты бярэш на сябе адказнасць, што гэтыя людзі могуць пад абломкамі просто загінуць, а хто будзе тады вінаваты? У нас жа прынцып які, калі штосьці здарылася, то важна знайсці вінаватага. А ніхто не хоча трапляць у такое вот. Хаця прыклады ёсць, зноў жа у Гродні і рэстаўрацыі вельмі старых будынкаў. Той самы стары драўляны будынак, хіба што Беларусі, я думаю, гэта гродзенскі лямус, былы брыгіцкага манастыра. Вось яго падымалі на дамкраты, там вельмі сур'ёзная праца была, але гэта было тады, калі маглі палякі ездзіць і рабіць все за грошы польскага міністэрства спадчыны і культуры. Зараз, думаю, гэта было б уже не правернуць такую гісторыю. Нашмат больш рацыянальна паступілі ў Клімавічах, дзе ўзялі стары будынак мішчэрскіх, сядзіба пашыкованая, прыгожая драўляная сядзіба мішчэрскіх, разабралі і заново пабудавалі просто такую ж сядзібу на тым жа месцы, як бы падэль. Вот просто уже з сучасных матэрыялаў, так? Просто копіі фактычна. Так. Фактычна тут. Яны абяцалі, што яны будуць выкарыстоўваць па максімуму тыя прадметы, арыгінальныя элементы, которые захаваліся. Но ці так там, спецыяліст не пабачыш, руками не памацаеш, канешне, наколькі выканалі яны свае абяцанні. Выглядае ён падобна. Знешне выглядае падобна. Нават крышачку яны вернулі аўтэнтычнасці, там дзверы пересунули справа налево, там переставили, пазнейшую змену бралі. Але, это ўжо не ён. Гэта акурат у Беларусі гісторыя не новая. Таксама ў Гродні знакамітае месца дом Элізы Ажэшкі. Гэта ж не сапраўдны дом Элізы Ажэшкі. Гэта, здаецца, 70-х гадоў копія. То есть рэальны дом стаяў бліжэй, яго
разабралі, пабудавалі новы далей ад вуліцы. І ёсць нават фота вельмі рэдкае, дзе ты два дамы стаяць побач. Стары дом, арыгінальныя жэшкі яшчэ не разабраны да канца, новыя яшчэ не пабудаваны да канца. І такой, как ведаеш, ты памылка ў матрыцы, калі мяняюць праграму, так як было ў фільме «Матрыца». Вось. І таксама сённяшнія экскурсанты, да, турысты ў Гродні рэдка чуюць пра тое, што гэта насамрэч всё з шлакаблокаў ці з чаго там пабудавана, і не вельмі аўтэнтычна, калі ўжо казаць шчыра, хаця і падобна вонкава. Добра, каб падсумаваць, чаго не хапае яшчэ раз музеям гарадоў Беларусі, і, можа быць, у якіх гарадах не хапае музею? Вось гэта цікава. Все ж такі, думаю, ты і я многа ў Беларусі аб'ездзілі цікавых месцаў. Дзе вось ты, про Магілёў, ладно, там это твой боль, давай пакінем. А вот дзе б ты хацеў, каб з'явіўся музей горада, дзе лічыш, што это прямо неабходна? Ну, конечно, у Гродно, у Витебску павінны быць свае музеі гарадоў. Але гэта таму, што абласныя цэнтры в плане статусу, ты пра гэта кажаш? Яны могуць быць забяспечаныя. У маленькіх, меншых... То есть гэта реалістычна, просто таму, што гэта дастаткова буйныя гарады з бюджэтамі дастаткова вялікімі? Так. Ну, а музей, который я хотел бы, как появился у Беларуси, я недавно читал, ну, это не музей города, я читал недавно историю про цягнік, уникальный для Беларуси, который ходит апошние несколько дзён, там, несколько месяцев апошние ходит, и все исполняется. Цягнік, который складывается с одного вагона пассажирского и одного ці двух-трох грузовых вагонаў, і ходзіць ён з нейкай вёсачкі ў Асіповічы, і там ездзіць абмежаваная колькасць людзей, адных і тых жа, напэўна. І вось мне здаецца, што гэта быў бы хорошы такі музей, музей на колах, з работай з гэтымі людзьмі, з магчымасцю расказваць гісторыі людзей, якія праехалі ўвесь у гэтым вагоне, і сам па сабе гэты цягнік як экспанат разглядаць і расказваць на яго падставе пра гісторыю чыгункі, напрыклад, пра прадпрыемствы тыя ж самыя. Такая практыка, я яе падглядзеў на нядаўнім музейным форуме ў Беластоку, калі музеіфіцыравалі лодку. У Партугаліі жыхары рыбацкага пасёлка, які стаў паміраць як рыбацкі пасёлак і трансфарміравацца ў новую форму, там уже можа быць усе айцішнікі, можа быць там якія-небудзь клеркі, а не рыбакі. Вось яны вырашылі захаваць рыбацкую лодку, плаваць на гэтай лодцы ў мора і паказваць праз гэта людзям, як мяняецца эканоміка, як мяняецца экалогія, то бок і асабістыя гісторыі, людзі вучацца рыбачыць, успамінаюць сваіх продкаў, расказваюць гісторыі пра сваіх продкаў. Вось мне такая тут жа перанеслася гэтая думка на вось гэты цягнік апошні. Унікальны, маленькі, вельмі кампактны, вельмі такі атмасферны. Гэта ў пэўным сэнсе і магчымасць захаваць гэты цягнік, гэты маршрут, і нават хтосьці можа проста ім ездзіць, таму што яму трэба дабрацца з вёскі ў Асіповічы. Ну, а заадно гэта і музей. Вельмі камфортныя лавачкі драўляныя, па-мойму, такія, якіх няма больш там у іншых цягніках. Вельмі быў класны цягнік. Ужо, здаецца, закрыўся. Шкада, ну, застаецца ў нас толькі гэты цягнік перамогі, так? Які перыядычна ў траўні катаецца па абласных цэнтрах з васкавымі фігурамі. Гэтых камдзіваў крычащих. Такія, да. Вось, ну, на гэтым, спадзяюся, пазітыўнай ноце і хорошай ідэі, якую, можа, хтосьці калі-небудзь рэалізуе. Напэўна, мы закончым. Дзякуй. Я заахвочваю нашых падпісантаў, слухачоў, гледачоў на YouTube, на іншых платформах, дзе ёсць каменты, пісаць каменты, магчыма, нейкія пытанні да нас. Было да першага выпуску некалькі каментароў, якія мы ўлічым пры падрыхтоўцы наступных выпускаў. Ну, і я магу толькі пажадаць, каб музей гісторыі Магілёва квітнеў і разрастаўся філіяламі, і каб у мяне у Гродні з'явіўся хаця б музей гісторыі горада, а потым ужо пачаў квітнець, разрастацца. Дзякуй табе за размову. Дзякуй табе таксама. Да пабачэння. Усяго добрага. Да пабачэння.